Дыскрымінацыя па моўнай прыкмеце ці лінгвіцызм. Магчыма, менавіта так ужо варта апісваць адносіны дзяржавы да беларускай мовы. Беларускамоўных школ усё менш, а ўрокі беларускай літаратуры і гісторыі вельмі актыўна цэнзуруюцца. Міністр інфармацыі, а дакладней усё ж такі міністр дзяржпрапаганды Маркаў, заяўляе, што не бачыць ніякага сэнсу ў павелічэнні беларускамоўнага вяшчання. І заўважце, ніхто з прапагандыстаў на дзяржаўным тэлебачанні не ўслаўляе гаранта стабільнасці на беларускай мове. Вядома, беларусаў прынцыпова размаўляючых на роднай мове яшчэ не арыштоўваюць, хоць і такія прэцэдэнты ўжо былі. Выдаюцца кнігі на беларускай мове, у тым ліку з дзяржаўнай падтрымкай. Так, лацінку ўжо скасавалі, але шыльды з назвамі вуліц па-беларуску пакуль яшчэ не. Сітуацыя сапраўды пагаршаецца, ці не трэба панікаваць і не ўсё так дрэнна, як часам нам здаецца. Разбіраемся разам з культуролагам і палітычным аналітыкам Вадзімам Мажэйка. Стан беларускай мовы на сёння ў Беларусі такі памежны, бо з аднаго боку яна мае афіцыйны статус, і разам з тым мы бачым, што да нейкай роўнасці вельмі далёка, і беларуская мова сапраўды зараз робіцца такой двухбаковай зброяй. Бо з аднаго боку беларуская мова гэта выдатны маркер для дэмакратычных, праеўрапейскіх, нацыянальна арыентаваных беларусаў, каб сабе пазначаць і рабіць гэта дастаткова бяспечна. Разам з тым мы бачым, як дзяржорганы таксама рэгулярна аб'яўляюць там дні тыдня ці цэлыя тыдні, прысвечаныя беларускай мове. І таксама так звяртаюць увагу, дзесьці гэта магчымасць балансаваць расійскі ўплыў, дзесьці нейкая ініцыятыва на месцах, якая таксама можа выглядаць такой троху дазволенай фрондай. Ну і зрэшты такія людзі, як там Ігор Мазалюк ці Петра Петроўскі, таксама есть на службе ў рэжыма і беларускамоўныя, натуральна. Бо, канешне, беларуская мова яшчэ не ёсць гарантыя. Не ёсць гарантыя таго, што перад табой адразу такі нейкі ідэальны, прадэмакратычны, прыемны чалавек. Гэта розныя людзі могуць ёй карыстацца. І зрэшты гэта добра, бо беларуская мова не мусіць быць маркерам некай маленькай ці вялікай ці сярэдняй часткі грамадства. Яна тычыцца ўсяго грамадства. Усе людзі, усіх поглядаў маюць і могуць размаўляць па-беларуску, і гэта цудоўна, бо беларускае грамадства разнастайнае. І галоўнае, каб сапраўды ўсе гэтыя людзі маглі вольна па-беларуску размаўляць і не сутыкаліся ні з дыскрымінацыяй, з непаразуменнем, з магчымасцю складанасці ў іх пры атрыманні дзяржаўных паслугаў, чаго, на жаль, усё яшчэ хапае ў Беларусі. Сапраўды, трэба, конечно, таксама пры разуменні ўсіх праблемаў не ставіць сабе штучных абмежаванняў. Так, няма забароны на выкарыстанне беларускай мовы. І ты там так можаш сткнуцца са складанасцямі, зрэшты, імкненне да чагосьці лепшага, фізычна, маральна, так, часцяком бывае праз нейкія цяжкасці. І кожны сёння ў Беларусі, хто хацеў бы неяк часам выказаць сваю пранацыянальную пазіцыю і проста хацеў бы так шыраць прастору беларушчыны, так, можа пачынаць заўтра выкарыстоўваць больш і больш беларускай мовы. І, у прынцыпе, не будзе такога, што ты пачаў выкарыстоўваць, заўтра табе пасадзілі. Не, гэта так не працуе. Таму таксама ёсць заўжды шмат такіх высокіх, не ведаю, адмазак для сабе, для кожнага з нас, чаму мы калісьці не размаўляем па-беларуску. Але можна браць і размаўляць, можна вучыцца, можна глядзець беларускамоўныя відэа на Ютубе, гэта таксама дапамагае паляпшаць сваю беларускую, практыкаваць беларускую мову з кімсьці, з блізкіх, са знаёмых, беларуску, можам, лепш гаворыць, чым мы. Гэта для кожнага з нас, лічу, такі асабісты ўнёсак, які і так ніхто не можа забараніць, ды і прымусіць ніхто асабліва не можа. Проста пашыраць прастору беларушчыны вакол сябе, бо, як заўжды казаў мой сябра Паша Белавуз, заснавальнік арт-сядзібы, які, на жаль, даўно за кратамі, што калі ў нас забіраюць сцяг, мы падымаем мову. І мову не забароніш, нават у самых дрэнных мовах, так, там у турмах, так, ёсць людзі, якія прынцыпова беларускамоўныя, і наколькі вось мне распавядалі, былыя палітвязні, гэта таксама можа сустракаць у пэўнай ступені павагу ў калоніі сярод супрацоўнікаў, сярод нават іншых вязняў. І я ўжо не кажу, пра калі вось у такіх цяжкіх абставінах людзі могуць быць беларускамоўнымі, сярод можа варожага атачэння, то ўжо тым больш кожны з нас можа беларусізавацца ў сваім штодзённым жыцці. Говорите нормально.
Згадзіцеся, вельмі часта гэтыя словы можна пачуць у дачыненні да размаўляючых на роднай мове беларусаў і ад дзяржслужачых, і ад міліцыянтаў, і нават ад настаўнікаў у універсітэтах. Ці можам мы ўжо казаць аб планамернай дыскрымінацыі і стыгматызацыі беларускамоўнага насельніцтва ў краіне? Бо карыстанне беларускай мовай і карыстанне расейскай, напрыклад, у ўзаемаадносінах з дзяржавай, ці чыноўнікамі, ці супрацоўнікамі органаў унутраных спраў, гэта, як гавораць у Адэсе, дзве вялікія розніцы. Безумоўна, ёсць нейкія там юрыдычныя пазначэнні дыскрымінацыі, таму, канешне, такого фармальна юрыдычнага дыскрымінацыі беларускай мовы няма. Натуральна, што у штодзённым жыцці мы выдатна разумеем, карыстаючыся якой з двух дзяржаўных моваў, ты атрымаеш больш праблемаў, больш складанасцяў. І гэта неправільна. Відавочна, так не мусіць быць. Натуральна, што праблема, канешне, ідзе зверху, праблема ідзе з таго, як рэалізуецца дзяржаўная палітыка, з таго, што так ёсць відавочны такі геапалітычны выбар Лукашэнкі, які гатовы ісці ўслед за Крамлём ва ўсім, ужо тым больш пытанні рускай мовы. Ёсць проста ягонае асабістае ўяўленне, што не карыстаецца Лукашенко нармальна беларускай мовай. Большасць чыноўнікаў не карыстаецца. А калі б карысталіся і калі б беларуская моўнасць сустракала нейкі іншы кантэкст, то так, гэтага было больш і далей па ўсім грамадскім жыцці. І так вельмі важна, які прыклад падае кіраўніцтва краіны. На жаль, сёння ўнутры Беларусі такого прыкладу добрага няма. Наадварот, вось мы бачым акурат у дэмакратычных сілах, можна нават там проста паглядзеўшы розныя там інтэрв'ю, прамовы, тэксты параўнаць, наколькі так беларускія дэмакратычныя сілы, Святлана Ціханаўская, наколькі беларусізаваліся за апошнія гады. І так, на мой погляд, гэта добры прыклад, пры тым, што застаецца там і руская мова, і беларуская. І натуральна, што беларускай мае быць больш, і прастора мае пашырацца, просто таму, што мы беларусы. Мы беларусы, карыстаемся беларускай мовай. І так не забываем расійскую, так можам ёй скарыстацца там, дзе трэба, але, прынамсі, дойдзем да затрымання баланса паміж гэтым. І натуральна, што я супраць нейкіх гвалтоўных мераў, але натуральна, што не мусіць быць адваротнага, не мусіць быць гвалтоўнага ціску на людзей, хто карыстаецца беларускай мовай. Даже не мае быць. І натуральна, што на сёння такіх праяваў дыскрымінацыі шмат, гэта дрэнна, і як тут не падганяй тэрміны, як не шукай іншыя словы, але факт у тым, што, канешне, стан беларускай мовы на сёння ў Беларусі не такі, як мае быць, і натуральна, што вось гэтая рэальная рэалізацыя закладзенага ў заканадаўства прынцыпа двух моваў, нават яго рэалізацыя ўжо патрабуе шмат высілкаў па падтрымцы беларускай. Я ўжо нават не кажу пра нейкія заканадаўчыя змены. Прынамсі, на гэтым этапе ўжо трэба. І зноў-такі паўтаруся, так, хоць праблема шмат у тым, з чаго ідзе зверху, але не трэба чакаць, пакуль беларусізуецца ваш шэф, міністр, прэзідэнт і гэтак далей. Кожны з нас можа беларусізавацца сам. Дзяржпрапаганда ўвесь час транслюе наратывы пра нейкі грамадскі раскол паміж беларусамі ўнутры краіны і тымі, хто з'ехаў, беглымі, змагарамі, дыяспарай. Зразумела, ніякага расколу няма, і ўсё гэта хворыя фантазіі прапагандыстаў. Аднак жа станаўленне дамовы, раздзяленне на беларускамоўных і расейскамоўных беларусаў у перспектыве можа выклікаць размежаванне паміж намі. Я такого шмат не бачу. Шмат у чым гэтае размежаванне, яно ідзе штучна, яго прасовая прапаганда спрабуе паказаць, што мы нейкія розныя людзі, ўсё там, все там беглыя, чужыя. Это просто гнилая пропаганда от того, что лукашенковская пропагандистская система так боится моцной, национально ориентованной, интеллектуальной частки громадства и спробуя от ее отмежеваться. Вот и все. И вот эта хлусня про то, что все розные, нет, это неправда. Мы те самые белорусы и внутри краины, и поза межами краины. Так, натурально, конечно, есть розница. Так, слушайте, а когда мы все жили у Менску, мы что, все у Менску однолькавы были? Так хіба было. А што, паміж тымі, хто менскія, радзенскія, віцебскія, таксама, што не было розніцы. Натуральна, розніца бывае паўсюль паміж самымі рознымі людзьмі, і, канешне, так, там прысутнасць, адсутнасць досведу эміграцыі, так, это, канешне, дае нейкі розны досвед, але, не ведаю, там, хто нам нараджаў дзяцей, хто не нараджаў, таксама дае розны досвед, таксама розныя, і таксама это складана пераадолець без вось такога нараджэння дзіцяці. І што? І гэта значыць, што грамадскі раскол на тых, кого ёсць дзеці, кого няма? Натуральна, што не. Гэта нармальная розніца грамадства. У грамадстве бываюць розныя людзі з розным досведам. Не ведаю, там у Індыі таксама ёсць індусы, якія
Там ўсё жыццё жывуць в Індыі, і ёсць тыя, хто там пажылі, павучыліся, напрыклад, у Штатах. Ну і што, ты знаеш, спрынік грамадскі раскол само па сабе? Канешне, не. Таму не трэба весціся тут на прапагандысцкія маніпуляцыі, і трэба добра памятаць, што у Беларусі шмат беларускамоўных. І паўсюль шмат. І, дарэчы, напрыклад, зараз такі тренд на беларускамоўнасць соцсеткі Threads, таксама добры прыклад, як яна спалучае беларускамоўных людзей внутры Беларусі, па-за яе межамі. У ўсіх тут адна беларуская мова. Беларуская мова акурат аб'ядноўвае, а не раз'ядноўвае людзей. І у тым ліку так, вось такія сучасныя лічбавыя механізмы, яны таксама дапамагаюць захоўваць кантакт паміж людзьмі, якія, можа, і геаграфічна ў розных месцах. Уявім сабе, што Лукашенка няма. Напрыклад, яго атруцілі. Беларусь, на жаль, у сферы ўплыву Расіі. І ў нашу краіну на пасаду губернатара так званага северо-западнага края Крэмль скіроўвае фанатычнага дурня-чыноўніка. Напрыклад, Мядзінскага. Не прывядзе Гасподзь ад такога ліха. Што будзе тады? Прынцыповая палітыка русіфікацыі з боку Масквы, яна, ну, б сказаў, існуе апошнія год 300, як мінімум, на нашых землях, так ці іначай. Існуе паслядоўна, і, у прынцыпе, за нейкімі рэдкімі выключэннямі там нейкіх заігрыванняў сталінскіх 20-х, ніякай беларусізацыі з боку Масквы у нас ніколі і не было. І ці гэта прывяло да таго, што беларуская мова знікла? Мякка кажучы, не. Нават у вельмі неспрыяльных абставін. І, прабачце, думаць, што нейкія вось там расійскія чыноўнікі крамлёўскія, цяперашнія пуцінскія, што вось яны зараз могуць там за год, другі, пяты зрабіць то, што не маглі там 300 год, пачынаючы там расійскай імперыі, не, нічого не змогуць. Беларуская мова жыла, жыве і будзе жыць. І нават, дарэчы, у сённяшняй Расіі, калі параўнаць з нейкімі там рэспублікамі, там са станам тых жа там татараў, татарскай мовы сёння ў Расіі, так, ці ўсё добра? Канешне, не. Ці існуе русіфікацыя? Безумоўна. Ці існуе намацаны каравана з Москвы? Так, канешне. Ці зніклі гэтыя мовы? Не, абсалютна не. І мовы жывуць, і бачна, з'яўляюцца песні, і кінематограф нават нацыянальна развіваецца, выкарыстоўваючы гэтыя нацыянальныя мовы. То бок нават ва ўмовах тых, хто даўно знаходзіцца наўпрост у складзе Расіі, усё роўна так у Расійскай Федэрацыі выжываюць. Бо як ты не знішай нацыі і мовы, гэта тое, што вельмі жывучае. Безумоўна, тут не трэба расслабляцца і думаць, што ну, так, ўсё не страшна, як бы што не было, ўсё роўна выжыве. Не, канешне, не. Існуюць выпадкі знікнення нацый, культураў і моваў, якія робяцца мёртвымі мовамі, і такое бывае. Але нават па там міжнародных класіфікацыях беларуская мова вельмі далёкая ад такога стану, таму ніякія расіяне тут і іхныя памкненні беларушчыну не знішчаць. Ну і не знішчыць, такі, не таму, што яна неяк магічным чынам выжывае, а так, таму што былі, ёсць і будуць людзі, якія па-беларуску размаўляюць, якія ствараюць мастацкія творы па-беларуску, якія гэтую беларушчыну прасоўваюць, і дзякуючы намаганням такіх людзей і будзе ўсё з беларускай мовай добра. А вось погляд гісторыка Аляксандра Пашкевіча на тое, што зараз адбываецца з моўнай палітыкай у Беларусі ў дачыненні да беларускай мовы. І ці было ўжо з другімі краінамі нешта падобнае ў найноўшай гісторыі? Давайте послухаем. Ну, я думаю, что принципово зусім нічога в этом плане не змянілася, тому что ніколі не мела беларуская мова такой вось яўнай падтрымкі дзяржавы за час кіравання Лукашэнкі, што яе стараліся не зусім, скажем, знішчыць, але абмежаваць яе выкарыстанне. Нават не тое, што абмежаваць, а не спрыяць таму, каб яна пашыралася на новыя сферы, каб яна стала сапраўды дзяржаўнай мовай, якую выкарыстоўвае улада, на якой дзяржава размаўляе са сваімі грамадзянамі і так далей. Ну і цяпер, калі казаць пра сучасны момант, то прынцыпова нічога ў гэтым плане, мне здаецца, не памянялася, таму што мова ўсё ж такі прысутнічае нават у этой дзяржаўнай структуры на нейкім узроўні такім, як прадстаўнічым, вось як нейкі музейны экспанат, пра якую часам гавораць, які Лукашенко часам выступае, хоць і вельмі рэдка. Існуюць там беларускамоўныя школы, хай сабе асноўным на вёсцы, выдаецца нейкі пры дзяржаўнай падтрымцы нейкія беларускія выданні, і таксама вось дзень роднай мовы, дзяржаўныя установы таксама не ігнаруюць, таксама яго будуць там можа гаварыць, выкарыстоўваць больш інтэнсіўна гэты дзень.
То бок у гэтым плане, мне здаецца, нічога асабліва не памянялася, але прынцыповая сітуацыя ў тым, што калі раней дазвалялася больш актыўна гэта працаваць у недзяржаўнай сферы, недзяржаўным чыннікам, і вось менавіта там мова не толькі выжывала, не толькі на нейкім там узроўні такім рэпрэзентацыйным захоўвалася, але і развівалася, то цяпер, конечно, пасля 2020 года адбыўся такі моцны ціск на эту сферу, многа чаго знішчана, выціснута за мяжу, або пайшло ў падполле, і таму менавіта вось у гэтым плане вялікія змены, што цяпер вось рэальна іншае стаўленне да недзяржаўных чыннікаў. На дзяржаўным узроўні, в прынцыпе, засталося тое самае. Дыскрымінацыя па моўнай прыкмеце, яна з'ява вельмі распаўсюджана ў свеце. Яе можна знайсці на ўсіх кантынентах, ва ўсе часы, калі вось нейкая ёсць моўная супольнасць, якую абмяжоўваюць у правах, аж да таго, што часам нават забараняюць размаўляць на этой мове, не кажучы ўжо пра яе выкарыстанне ў нейкіх у высокіх такіх сферах. Але гэта ёсць адно адрозненне, што звычайна гэта ўсё ж такі робіць дзяржава, нацыяналістычная дзяржава ў дачыненні да нейкіх моўных меншасцяў мясцовых, там ці нават калі нават і большасцяў, але тым не менш, які не пануюць у этой дзяржаве, што дзяржава належыць як бы іншаму народу, там з'яўляецца тытульным, там з'яўляецца ён асноўным. А ў Беларусі вось гэта даволі унікальная сітуацыя, прынамсі я у сусветнай практыцы такога не змагу прыгадаць, тым больш у сучасным свеце, калі вось менавіта падвяргаецца дыскрымінацыі мова тытульнага народа, мова таго, імем якога названая гэта краіна, якая там, дзе дзяржава ў прынцыпе павінна наадварот усе свае сілы скіроўваць на тое, каб падтрымліваць гэту мову, каб ёй карыстацца як дзяржаўнай, але мы бачым, конечно, зусім адваротную сітуацыю. І гэта не сёння пачалося, так адбываецца ўжо з самага часу прыходу Лукашэнкі да ўлады. Таму вось у гэтым плане, конечно, гэта такая сітуацыя унікальная, сітуацыя даволі непаўторная. Адпаведна, тут цяжка знайсці нейкія на яе агульныя такія накласніку схему, як это ўсё пераадольваць і далей, таму што мы идем по такому, переживаем такие моменты, якога іншыя народы не переживали. Паніка это в любом выпадку это деструктыўная паводзіна, деструктыўнае адчуванне, таму што яна не вядзе да нейкіх такіх пазітыўных дасягненняў, а яна толькі можа ускладніць агульную сітуацыю. Мы просто павінны эту сітуацыю ўспрымаць адэкватна, на мою думку, разумець тое, што якая цяпер моўная сітуацыя ў Беларусі, што якая мова пануе, якое стаўленне да мовы з боку дзяржавы, тое, што, безумоўна, апошнія гады яшчэ пагоршыліся магчымасці для развіцця беларускай мовы, яе, і нават для яе выжывання нейкай ступені. Але таксама трэба разумець, што гэта не зусім фатальна, потому что так просто мову нельга знішчыць, вось так літаральна за гады там узяў і недзе абмежаваў, недзе ускладніў сітуацыю, і вось яна ўзяла і знікла. Многае захоўваецца ў такім вось няяўным стане. Людзі, якія размаўлялі па-беларуску і якія спрыялі моўнаму развіццю да 2020 года, яны нікуды не зніклі, і не ўсе далёка выехалі за мяжу. Ўсё гэта так ці іначай мае нейкае развіццё у такім вось ужо, можа, у нейкім замарожаным, небачным стане в Беларусі. І я думаю, што калі зменяцца ўмовы, то ўсё ж такі гэта выйдзе зноў наяў, і мы пабачым, што ўсё можа быць не так кепска, як можа падавацца, хоць, безумоўна, на нейкае тое, што адбываецца цяпер, гэта на карысць, конечно, это не ідзе, это безумоўна, што мы гэта таксама павінны разумець. Але, як кажуць тут, што пад лёдам плыні не відно, калі там усё рака скаваная лёдам, мы не бачым, як там цячэ вада. І таму мы цяпер глядзім на гэты лёд
які закаваныя это Беларусі, нам здаецца, што там ужо ўсё нічога больш няма. Ну, я думаю, што гэта не зусім так. Шановне гаспадарства, ад імя рэдакцыі Маланкі віншую вас з днём роднай мовы. Няхай наша беларуская мова гучыць часцей, натхняе вас на добрыя справы і яднае нас. Вы глядзелі «Народ спытае». Тут вы задаеце важныя для вас пытанні, а мы іх адрасуем нашым экспертам і разам атрымліваем дэталёвыя адказы. Пра ўсе хвалюючыя вас тэмы пішыце ў каментарах і дасылайце свае пытанні ў наш тэлеграм-бот. На кожнае ваше пытанне мы абавязкова знойдзем адказ. Дзякуй за падтрымку маланцы падабайкамі і праглядамі. Жыве Беларусь і слава Украіны!